Вітаю ўсіх сябры. Мяне клічуць Янка. Сёння ў нас на календары субота, 21 лютага. Для кагосьці гэта простая дата ў календары. Але для мяне, і спадзяюся, для шматлікіх беларусаў, гэта святочны дзень. А што ж за свята 21 лютага? А сёння, сябры, міжнародны дзень родных моў. І ў Беларусі родная мова гэта беларуская, на якой я ўжо, можна сказаць, цэлых 7 год актыўна размаўляю, пішу песні і выкарыстоўваю ў сучасным жыцці і ў розных сферах творчай дзейнасці. І так, што хочацца пажадаць у гэты дзень? Па-першае, гэта больш карыстацца беларускай мовай тым людзям, якія толькі-толькі пачынаюць, але задумваюцца, але ўвогуле не карыстаюцца беларускай мовай. Сябры, беларуская мова гэта адзін з складнікаў культурнага коду нашай краіны. І мы бачым, што беларуская мова на ўзроўні дзяржавы падтрымліваецца. Галоўнае, каб людзі пачалі размаўляць. Напрыклад, у Пінску, нават у тым горадзе, дзе беларуская мова цалкам не чутна ад людзей, грамадскі транспарт, шыльдачкі па-беларуску. А яшчэ існуе шмат файных перакладаў, пераагучак фільмаў, шмат файных гуртоў і ўвогуле выканаўцаў і песень на беларускай мове. Для кагосьці беларуская мова гэта просты урок у школе, але я ў свае 14 год удакладніўся, што беларуская мова гэта вялікая прастора, гэта вялікі сродак, гэта мова, на якой варта размаўляць і можна размаўляць на тым жа ўзроўні, нават і лепш, чым на расейскай. Да, у нас две дзяржаўныя мовы, але менавіта роднай мовай я лічу для сябе беларускую. Хай бы там хто што не казаў, але беларуская мова гэта мая, і спадзяюся, ваша родная мова. Сябры, размаўляйце, чытайце, пішыце, паглынайце беларускую мову. У нашым 21 стагоддзі вельмі шмат матэрыялаў па-беларуску. Гэта не тыя часы, дзе штосьці цяжка знайсці. Калі ласка, заходзьце ў сеціва, знаходзьце, чытайце, распаўсюджвайце, карыстайцеся і любіце і шануйце наш скарб, агульны скарб, а менавіта беларускую мову. Са святам, сябры! Увага, беларусы уваходзяць у гульню. Той, хто загадзя хавае мову, нам не па шляху. Я наглядна дэманструю, як можна карыстацца мовай. Шмат пісьменнікаў пісалі, і, дарэчы, усё гучала. Мова моцная, сяброўка словамі, яна багата. Всем клічуць гэты